Доброй раніцы, дорогие гости, дорогая церква, все те, хто знаходится сегодня с нами тут на Чайковского 30, кольки? 39, запомнили? Мы долго были на 37, но уже 15 год на 39, и, слава Богу, привыкли, запомнили, да? И ты всех, кто глядит нас онлайн. Великая радость, что вы можете, хоть физично не с нами, знаходиться тут і слухати Слово Боже. Хочу крышечку розповісти про те, як рихтуються проповіді. Ну, ці які є рекомендації при підготовці проповіді. Звичайно, кажуть, що вельми важливо зробити добрий уступ. Ось гэты перші хвилини, здається, що увага збудована таким чином, що неўзабаве вы пачнеце пазяхаць. Хаця ўжо бачу, некаторыя уже там пазяхаюць. І вроде з першых хвілін трэба адразу зачапіць увагу, зрабіць і сказаць нешта цікавае, і нейкім чынам гэта прывязаць да асноўнай тэмы, таму што потым так уладкавана наша псіхіка, што мы будзем увагу губляць. І ведаеце, я сидзеў і думаў розныя варыянты уступаў, у меня быў там адзін, другі, трэці, і калі я стаў іх так крытычна асэнсоўваць, аказалось, што, па-мойму, яны ўсе хутчэй губляюць увагу, чым яе фокусуюць. І ведаеце, у Бібліі ёсць тэкст пра тое, што для ўсяго свой час. Ёсць час, каб губляць, і час, каб знаходзіць, ёсць час, каб збіраць камяні і раскідваць іх. І, напэўна, у такім выпадку ёсць час, каб губляць аўдыторыю слухачоў, увагу слухачоў, да? А потым яе знаходзіць. Таму сённяшняя проповедь будзе амаль што без уступу. Я просто скажу, што тэкст, які мы сёння будзем разбіраць, ён складаецца, ведаеце, як такая мазаіка з вялікай колькасці частак. І для мяне было сур'ёзным выклікам, як падыходзіць да гэтага тэксту. Разбіраць вось кожны з гэтых цікавых, але незвычайных блокаў, якіх, напэўна, у невялікім тэксце можа быць 7-8, ці паспрабаваць пабачыць нейкую цэласную карціну. І мне здаецца, што я здолеў знайсці цэласную карціну і спадзяюся, што яна праўдзівая і што ў ёй ёсць логіка чалавечая, але таксама у ёй ёсць справядлівасць духоўная і што гэта важнае пасланне, якое, веру, Господ падрыхтаваў для ўсіх нас, яно знойдзе месца ў кожным з нашых сэрцаў. І чытаць мы сёння будзем, мы працягваем разбіраць Евангелие паводле Лукі, і мы зараз ужо ў 6 раздзеле знаходзімся, і чытаць мы сёння будзем тэкст Лукі, 6 раздзел, з 37 па 49 вершы. Лукі, 6 раздзел, з 37 па 49 вершы. Ісус гаворыць: «І не судзіце, і не будзьце суджаныя, не асуджайце, і не будзеце асуджаныя. Даруйце, і вам будзе даравана. Давайце, і вам будзе дадзена. Меру добрую, націсненую, стрэсеную і зверхам дадуць вам на ўлонні вашае. Бо якой мерою мераеце, такой і вам будзе адмерана. Сказаў жа ім прыповесць: ці можа сляпы вадзіць сляпога? Ці не абодва уваліцца ў яму? Вучань не вышэйшы за настаўніка свайго, але удасканаліўшыся, кожны будзе, як настаўнік ягоны. Што ты глядзіш на сучок у воку брата твайго, а бервяна ў воку тваім не бачыш? Ці як можаш сказаць брату твайму: браце, дазволь выму сучок з вока твайго, калі сам не бачыш бервяна ў воку сваім? Крывадушнік, выймі спачатку бервяно з вока свайго, а тады ўбачыш, як выняць сучок, які ў воку брата твайго. Бо няма добрага дрэва, якое прыносіць благі плод, і няма благога дрэва, якое прыносіць добры плод. Бо усякае дрэва пазнаецца з уласнага плоду, бо не збіраюць фігаў з цярніны і не здымаюць вінаграду з глогу. Добры чалавек з добрага скарбу сэрца свайго выносіць добрае, а злы чалавек са злога скарбу сэрца свайго выносіць злое. Бо з багацця сэрца гавораць вусны ягоныя. Чаму называеце мяне Господі, Господі, і не робіце таго, што я кажу? Усякі, хто прыходзіць да мяне і слухае словы мае і робіць паводле іх, пакажу вам, да каго падобны. Ён падобны да чалавека, што будуе дом, і ён капаў, заглыбіўся і заклаў падмурак на скале. А калі сталася паводка і вада ударыла на дом гэты,
то не змагла захістаць яго, бо ён быў пабудаваны на скале. А той, хто слухае і не робіць, падобны да чалавека, што пабудаваў дом на зямлі без падмурку, які, калі ударыла яго вада, адразу разваліўся. І разбурэнне яго было вялікае. Вельмі шмат, дарэчы, даволі вядомых папулярных фраз, там, не ведаю, слепы, якія водзяць слепых, напэўна, гэта ўвогуле афарызм. Мы нават часам не ведаем такі біблійскія караней гэтага. Неверагодна пацешная, гратэскная сітуацыя з бервяном і суком у воку. Гісторыя пра будаўніцтва дома, прынамсі ў нядзельнай школцы часта шмат пра гэта распавядалі. Пра плады і дрэвы вельмі шмат яркіх, кожны з іх яркіх, не да канца зразумелых некаторыя з іх урыўкі. І мне падалося, што, магчыма, ёсць нейкая адна ідэя, якая звязвае гэта ўсё, і давайце мы крок за крокам паспрабуем адкрываць і разбірацца з гэтай ідэяй. Перадусім, давайце перачытаем першую частку тэкста. «І не судзіце, і не будзьце суджаныя. Не асуджайце, і не будзеце асуджаныя. Даруйце, і вам будзе даравана. Давайце, і вам будзе дадзена. Меру добрую, не сцісненую, натрэсеную, і зверхам дадуць вам ва ўлоне вашае. Бо якой мерай мераеце, такое і вам будзе адмерана». Калі я рыхтаваўся да пропаведзі, я ўжо, напэўна, пра гэта распавядаў неаднойчы, я ствараю файл, куды закідваю ідэі, нейкія ілюстрацыі, і вельмі важны раздзел у падрыхтоўцы да пропаведзі – гэта пытанні. Пытанні, якія ўзнікаюць у мяне, калі я чытаю тэкст. Штосьці, мне здаецца, можа быць пярэчлівым, штосьці не да канца зразумелым. І вось я стараюся накідваць пытанні, і з гэтым тэкстам першае пытанне, якое ў мяне ўзнікла, а ввогуле, наколькі вось гэты тэкст адпавядае рэчаіснасці? Адпавядае? Цяжка выконваць. Ну, глядзіце. Вось калі ты не асуджаеш, гэта гарантуе, што цябе не будуць асуджаць? Калі ты не судзіш іншых, гэта гарантуе, што цябе не будуць судзіць? Нават, можа быць, наадварот. Гарантуе? Запаведь гарантуе. А рэальнасць? Нам же давайте будем сапраўднымі. Тое, што ў Бібліі гаворыцца, гэта как бы да. Но жывем мы не ў свеце Бібліі. Жывем мы ў рэальным свеце, які падобна, што дзейнічае па сваіх законах, і вельмі часта, я думаю, што гэта так пра гэта, што мы жывем у рэальным свеце, жывем па ягоных правілах, но калі нам задаюць пытанне, то мы адказваем па-біблійнаму. А калі мы глядзім на рэальны свет, разумеем, што пярэчанне паміж тым, што абяцае Христос, і паміж тым, што мы бачым у рэальным жыцці, занадта відавочнае. Но мы эксперты у казанні правільных рэчаў, такая ёсць, ведаеце, некананічная прыпавесць. Калісьці яна была прям класічнай, но мне здаецца, яна дастаткова каштоўная, трэба час ад часу паўтараць. Кажуць, што у адну нядзельную школку, не ў нашу, на урок з педагагічнымі мэтамі прыйшоў пастар. І пастар праводзіў, думаў, як зламаць лёд, а ведаеце, дзеці гэта самая цяжкая і жорсткая аўдыторыя. І вось пастар доўга думаў, як зламаць лёд, і вырашыў пачаць з загадкі, каб крыху разрядзіць абстаноўку. І пастар распавядае, задае загадку. Дзеткі, угадайце, хто гэта? Рыженькая, з пухнатым хвосцікам, скача па дрэве, любіць арэшкі. І пастар быў вельмі здзіўлены, таму што ў адказ яму цішыня. Пастар, дзеткі, гэта простая загадка. Рыженькая, з пухнатым хвосцікам, скача па дрэвам, кушае арэшкі. Хто гэта? Дзеці маўчаць. Пастар, што? Это ж супер простая загадка. Скача па дрэвах, пухнаты хвосцік, любіць арэшкі. Цішыня. І тут адна дзяўчынка так неўпэўнена падымае ручку і гаворыць: «Я, конечно, знаю, что правильный ответ Иисус Христос, но очень на белочку похоже». Мы часто живем у реальности, где мы робім выгляд, што мы не ведаем, што белачка ёсць белачка, таму што мы прывыклі, што правільны адказ гэта заўжды Ісус Христос. І мне здаецца, вельмі важна разабрацца, чаму Христос кажа пра тое, чаго няма,
як пра тое, што нібыта ёсць. Я думаю, што ключ да гэтага ёсць крышачку раней. Можна слайд? У гэтай жа пропаведзі на некалькі вершаў раней мы чытаем адно з такіх фундаментальных маральных прынцыпаў нашай цывілізацыі, у прынцыпе, апошніх 2000 год. І як хочаце, каб рабілі вам людзі, гэтак і вы рабіце ім. Што гэта такое? Закон узаемнасці. У фармулёўцы Канта катэгарычны імператыў маральнасці. Гэтаксама залатое правіла маральнасці. Цікава, што гэта у Хрыста аўтарская ідэя, ці да яго штосьці падобнае фармулявалі? Ну, насамрэч, Канфуцый, які жыў крыху раней за Хрыста, казаў вельмі падобнае. Ён казаў пра тое, што не рабіце іншым таго, чаго не хочаце, каб зрабілі вам. А як вы думаеце, ёсць розніца вось паміж такім «не рабі» і «рабі»? Гэта чыста пытанне фармулёвак, ці за гэтым стаіць нейкая глыбейшая ідэя? Глыбейшая, сказаў пастар, і тут вавёрка выскочыла на сцэну. Глыбейшая, канешне. Мы ўсе ведаем, што калі б Христос і Канфуцый дрались, Христос, канешне, яго пабіў бы. Ну не, магчыма, што Христос паставіў бы другую шчаку, яны проста міла паразмаўлялі б. Насамрэч, я думаю, тут гаворка вядзецца пра фармаванне новай рэчаіснасці. Христос не сцвярджае пра тое, што гэты свет, у які ён прыйшоў змяняць, вот так все працуе. Ты не асуджайся, цябе не асудзяць. Насамрэч, рэальнасць, у якой мы жывем, яна больш складаная. Праўда ў тым, што Христос прыйшоў не для таго, каб плюс-мінус растлумачыць тую рэальнасць, у якой мы жывем. Христос прыйшоў для таго, каб даць новую рэчаіснасць, новую рэальнасць, рэальнасць валадарства Божага. І я ўпэўнены, што у гэтым прынцыпе ёсць пэўны элемент, сапраўды наша прырода так функцыянуе. Наш свет так уладкаваны. Напрыклад, жонка мне падказала, што як мінімум, калі ты не асуджаеш іншых, то хутчэй за ўсё ты не думаеш, што ўсе навокал асуджаюць цябе. Таму што ёсць рэальнасць, ёсць наша ўспрыманне рэальнасці, і вось людзі, якія любяць асуджаць іншых, мераюць іншых па сабе, і таму вельмі часта думаюць, што вось там все асуджаюць іх. Людзі, якія не ўмеюць дараваць, упэўнены, што дараваць гэта вельмі складана, ці проста неэфектыўна, ці неразумна. І такім людзям вельмі цяжка паверыць у тое, што нехта сапраўды дараваў ім, прабачыў ім. Таму ў некаторым сэнсе гэта фармуе наша ўспрыманне. Гэтаксама, канешне, ёсць пэўныя законы ўзаемнасці, што, напрыклад, калі ты будзеш хадзіць цэлы дзень і хаміць усім навокал, павысіцца верагоднасць таго, што табе нахамяць у адказ. Калі ты будзеш хадзіць злы і сваю злобу выплёскваць на блізкіх табе людзей, якія навокал цябе, павышаецца верагоднасць таго, што пад канец дню злых людзей побач з табой стане болей. Але ўсё ж такі у гэтай рэальнасці, якую мы бачым, якую мы назіраем, гэты правіла працуюць толькі частцы. Але Христос не кажа нам, што мы павінны быць канфармістамі і адаптавацца да той рэальнасці, якая нас акружае. Христос кажа пра тое, што мы, дзеці Божыя, на гэтай зямлі знаходзімся дзеля таго, каб абвяшчаць новую рэчаіснасць. Рэчаіснасць валадарства Божага. Таму нават калі мы ў гэтым свеце, не асуджаючы іншых, все адно сутыкаемся з асуджэннем, гэта не адмяняе гэтага закліка. Гэта стварэнне новай рэальнасці, прадбачанне, такі пробнік, якое мы бачым тут ужо ў гэтым свеце, але паўната гэтага прыйдзе, калі валадарства, гасподства Хрыста у поўнай меры прыйдзе на гэтую зямлю, пра што мы яшчэ пагаворым. Такім чынам, мы фармуем новую рэчаіснасць. Рэчаіснасць валадарства Божага, і гэта адказнасць кожнага чалавека, які з'яўляецца дзіцём Божым. У мяне наступнае пытанне. А як людзі ставяцца да гэтай рэальнасці? Рады яны, таму што можна вось так успрымаць па-новаму гэты свет? Падабаецца ім гэта ці не падабаецца, як вы думаеце? Падабаецца людзям. А ў адносінах да іх? У нас калісьці была гісторыя, мы ў студэнцкія годы рабілі шмат розных движух, і адна, па-моему, была самая геніяльная ў сваёй прастаце. Мы называлі ее гаварыльня, і гэта быў вечар, прысвечаны аднаму чалавеку.
Звычайна гэта была вечар нядзелі, і мы прасілі чалавека распавесці пра сябе. Пра яго жыццё, пра яго бацькоў, пра тое, хто адкуль прыехаў, калі пазнаёміліся, нейкія цікавыя гісторыі жыцця. Потым там задавалі пытанні пра яго светапогляд, пра яго духоўны шлях, пра выклікі ў ягоным жыцці. І это было проста фенаменальна, таму што, ведаеце, спачатку мы пачыналі з такіх яркіх гасцей, а праз нейкі час яркія госці скончыліся, а фармат спадабаўся, і мы пачалі проста запрашаць са сваёй кампаніі, каго бачым, тых і запрашаць. І ведаеце, што аказалось? Калі чалавека прымусіць асэнсаваць сваё жыццё і даць яму нейкую такую матрыцу пытаннямі дапамагчы, аказваецца, што жыццё кожнага чалавека неверагодна цікавае. Аказваецца, што кожны чалавек варты увагі, яго цікава слухаць, яго жыццё нясе пэўнае пасланне, пэўны сэнс. І рэальнасць у тым, што там была адна цікавая гісторыя, дзе хлапец, ён служыў дзеткам з асаблівасцямі, у яго былі такія антыкапіталісцкія погляды, і ён з захапленнем распавядаў пра дзяўчынку з сіндромам Дауна, у якой, па яго версіі, прям цалкам адсутнічала пачуццё прыватнай уласнасці. То бок ён распавядае, што яна без праблем там бачыць чысці аловак, ёй все адно, чый гэта, яе, не яе, яна проста бере, што для яе не існавала ідэі пра пачуццё прыватнай уласнасці. І гэта было цікава. Мы пачалі задаваць удакладняльныя пытанні і задалі пытанне: а скажы, калі ласка, а ў яе гэта пачуццё не працавала толькі ў адносінах да чужой уласнасці ці да сваёй таксама? І аказалось, што тут быў збой, таму што яна не прызнавала толькі прыватную уласнасць чужую, таму што яна забірала ўсе аловачкі як сваі, но ніколі не любіла аддаваць свае аловачкі. І мне здаецца, што ў вялікай ступені гэта тое, як мы хацелі прыміраць Божую этыку на сябе. Класна быць, не ведаю, напэўна, прагматычна быць аднім подлым чалавекам у свеце, дзе ўсё сумленнае. Ты можаш збіраць вяршкі з наіўнасці людзей навокал цябе, а сам, калі трэба, там дзесьці схітрыў, дзесьці саскочыў. Но пагадзіцеся, значна горш быць падліцом у свеце, дзе ўсе падліцы. І я думаю, што ў гэтым плане людзі ставяцца двойсна, у залежнасці ад сваёй ролі, но пры гэтым у мяне ёсць адчуванне, што ўсё ж такі людзі цягнуцца да гэтай рэчаіснасці. І мы чытаем увогуле, зараз пераскочым на пасланне апостола Паўла, Рымлянам 8, 19, 21. «Бо стварэнне са спадзяваннем чакае адкрыцця сыноў Божых, бо стварэнне падпарадкаванае марнасці не сваёй ахвотай, але праз таго, які падпарадкаваў у надзеі, што і само стварэнне будзе вызвалена з няволі сапсаванасці на свабоды славы дзяцей Божых». Калі верыць апостолу Паўлу, а я яму ў асноўным давяраю, таму што мала таго, што ён адкрываў Божае пасланне, гэтае Божае пасланне праходзіць праверку і, не ведаю, чалавечай логікі і чалавечай практыкі, дык вось апостол Павел сцвярджае пра тое, што людзі, якія жывуць у гэтым свеце з сапсаваным грыхом, інтуітыўна адчуваюць, што з гэтым светам штосьці не так. Пагадзіцеся, цяжка знайсці чалавека, бываюць, но ў цэлым цяжкавата знайсці чалавека, які глядзіць на вайну і кажа, што нармальна, убівает і убівает. Пагибает. Ёсць людзі цынікі па натуры сваёй, ёсць людзі, якія, напэўна, такое цынічнае пазёрства, но ў норме, калі мы бачым смерць, вайну, катастрофы, патрясенне, нешчасце, частка нас разумее, што ненармальна гэта. Не так павінна быць, і я ўпэўнены, што людзі навокал нас, якія яшчэ не жывуць у Божым валадарстве, насамрэч хочуць гэтага Божага валадарства. І чаму я так думаю? Таму што здаецца, што ў гэтым тэксце, які мы сёння разбіраем, ёсць шмат ілюстрацый пасланняў таго, як людзі правяраюць нас, правяраюць рэальнасць той рэчаіснасці, якую Бог хоча да нас паказаць гэтаму свету. 39 верш. «Ці можа сляпы вадзіць сляпога? Ці не абодва уваляцца ў яму?» Пра што гэта? Пра тое, што ў сляпога чалавека ёсць таксама свае аналітычныя інструменты. І хаця яго абмежаванне па зроку, но ёсць пэўныя абставіны, у якіх ён разумее, што штосьці пайшло не так. У гэтым тэксце гэта якія абставіны? Калі чалавек аказваецца ў яме. Я так разумею, што калі чалавек падае ў яму, па-першае, момант падзення
падказвае яму, што штосьці пайшло не так. А потым спроба зрабіць крок у любы бок падказвае пра тое, што, здаецца, мой павадыр не ведаў, куды мяне вёў. Таму фішка не ў тым, што там людзі духоўна не з'яўляюцца слепымі. Людзі духоўна слепыя, яны шукаюць, за кім ім ісці, но яны правяраюць, ці той, хто іх вядзе, сапраўды бачыць, куды іх вядзе. Давайте пераскочым на 43-й верш. «Бо няма добрага дрэва, якое прыносіць благі плод, і няма благога дрэва, якое прыносіць плод добры, бо ўсякае дрэва пазнаецца з уласнага плоду, бо не збіраюць фігаў з цярніны і не здымаюць вінаградніку з глогу». Гэты тэкст таксама кажа пра тое, што людзі назіраюць за намі, і мы назіраем за іншымі людзьмі. І вызначаем, вінаград ці не вінаград. У мяне ёсць дачушка, ёй 4,5 годзікі, і калі мы глядзім на дрэвы, часам там ужо лісцікі нейкі вывучылі, но самая класічная аналітычная схема – гэта калі на дрэве намаляваны вішенькі, то гэта вішня. Калі намаляваны яблычкі, то гэта яблык. Малацы, бачыце, мы на адной хвалі, гэта вельмі прыемна. Насамрэч, мы глядзім на вынікі, на бачную частку і ею мяркуем па тым, што небачнае. Была пропаведь моя ранейшая, і там быў тэзіс пра тое, што мы вызначаем праўдзівасць неправяральнага праз правяральнае. Людзі глядзяць за намі, і людзі прагнуць гэтай новай рэчаіснасці Царства Божага. І цікавы эпізод з бервяном і сучком. Чытаем. «Што ты глядзіш на сучок у воку брата твайго, а бервяна ў воку тваім не бачыш? Ці як можаш сказаць брату твайму: браце, дазволь выму сучок з вока твайго? Калі сам не бачыш бервяна ў воку сваім, крывадушнік, вымі спачатку бервяно з вока свайго, і тады ўбачыш, як выняць сучок, які ў воку брата твайго». Вы ўвогуле уяўляеце гэту сітуацыю? Як, дарэчы, які гэта мастацкі сродак вось зараз Христос выкарыстоўвае? Гіпербола, дзякуй за ідэю. Наколькі я разумею, гіпербола не павінна губляць сувязі з адэкватнасцю. Ці паведаеш, што бок оно хаця б павінна быць рэальным. І я падзялюсь з вамі сродкам мастацтвеннай выразнасці, якога, скажу шчыра, да ўчорашняга вечара не ведаў, а зараз будзем верыць разам. Адынатон. Гэта рытарычная фігура немагчымага. Перавбольшванне даведзена да поўнай фізічнай або лагічнай немагчымасці. Можна уявіць сарынку ў воку. Магчыма, можна уявіць, як лісцік прыліп да вока. Вельмі, напэўна, трагічна можна уявіць сук у воку. Ну, это уже прям трагічна. Вось, крывава, жорстка і, напэўна, неаднаўляльна. Но нават тэарэтычна немагчыма уявіць бервяно ў воку. І я думаю, што Христос хацеў вызваць вось гэты неадэкватны вобраз у вачах сваіх гледачоў. Дарэчы, Христос калі-небудзь што-небудзь падобнае яшчэ выкарыстоўваць гэты адынатон. Як мінімум было пра «адцэжваеце камара і глатайце верблюда». Даволі нерэалістычная сітуацыя. І цікава, што такіх эпізодаў было мала. І падобна, што кожны раз яны былі скіраваныя супраць крывадушнасці людзей. Калі мы кажам адно, а робім другое. Цікава, што мне здаецца, з аднаго боку, да, тут відавочна, калі ты памагаеш іншым, не здолеўшы дапамагчы самому сабе, у гэтым ёсць пэўная праблема. Але мне здаецца, што вось у гэтым неадэкватным вобразе, уяўляеце, як гэта павінна выглядаць, калі чалавек калі-небудзь бачылі, як акуліст дастае, там, не ведаю, стрэмку, якая ў ока папала. Калі ёсць будаўнікі знаёмыя, да, там пінцэцікам навісаюць на іх, можаце уявіць, што акуліст робіць гэта з бервяном. Давайте не длінным, 1,5 метра бервяном. Як гэта магчыма? Гэта, не ведаю, тупа, смешна, гратэскна, гэта немагчыма. Но я думаю, што ў гэтым бервяне ёсць вялікі патэнцыял. Таму што калі акуліст дастае сучок, маючы бервяно, гэта тэхнічна немагчыма. Ён проста не падыдзе да свайго пацыента. Але уявіце, што пацыент бачыў доктара з бервяном у воку, пакуль сидзеў, чакаў прыёма. А потым, ці перад ім быў пацыент з бервяном, а потым ён заходзіць у кабінет і бачыць, што бервяно дасталі. І вока чалавека бачыць. Якую эмоцыю гэта выкліча? Насамрэч, я думаю, што мы вельмі часта, хаваючыся за
цынізмам, скептыцызмам мы прагнем даведацца, што нашы праблемы вырашальныя. Я думаю, што ўсе мы шукаем прыклады, не ведаю, з якімі праблемамі мы сутыкаемся, калі ў нас праблемы дзяцей, падлеткаў. Мы заўжды шукаем сведчання нашых старэйшых сяброў, якія сказалі: да, час быў цяжкі, але прыйшлі, вось зараз глядзі, адэкватныя дзеці там, а ў 15 таксама вынас мозга быў. Калі мы праходзім праз сямейныя праблемы, нам таксама прыемна даведацца, што вось тыя людзі, якія побач з намі, што ў іх не заўжды былі ідэальныя адносіны, што яны праходзілі праз складанасці, праблемы, но дзякуй з Божай дапамогай яны пераадолелі гэта. І насамрэч я ўпэўнены, што ўсе мы чакаем пацверджанняў таго, што Божая сіла мацнейшая за нашы праблемы і за нашы выклікі. І ў гэтым сэнсе бервяно ў вока таго, хто дастае, можа быць каласальным мінусам проста тупейшай сітуацыі, калі ты з гэтым бервяном спрабуеш дапамагчы чалавеку, у кого меншай праблемы. І гэта можа даць неверагоднае натхненне, падтрымку і веру чалавеку, які мучаецца за свайго сучка, і ён не думаў, што можна дастаць яго, не пашкодзіўшы вока, не пашкодзіўшы зрок, не прайшоўшы праз неверагодны боль, і тут ён бачыць чалавека, у якога цэлае бервяно не пакінула ніякага сліда. Таму моя ідэя ў тым, што людзі насамрэч прагнуць іншай рэчаіснасці. Але людзі не наіўныя. Людзей не пераконваюць словы, людзей не пераконваюць лозунгі. У людзей вельмі дакладны датчык рэальнасці і сапраўднасці. І адна з праблем і выклікаў у нас, як хрысціянскай царквы, у тым, што, напэўна, нашы словы ідуць значна наперадзе часта, чым нашы справы. І таму мы нават, мы акулісты на рэкламным шчыце, якіх вельмі няўдала зафоташопленае бервяно. І мы робім выгляд, што ніякага бервяна няма, і што мы ведаем усю ісціну пра то, як даставаць інародныя прадметы з вока, але гэту ісціну мы не прымяняем да сябе. Таму мне здаецца, што людзі правяраюць тое, якую рэчаіснасць мы прапаведуем, і тое, у якой рэчаіснасці мы жывем. Але пытанне, як выбраць правільную рэчаіснасць? І чыя павінна быць гэта рэчаіснасць? Я думаю, што насамрэч ідэя з тым, што мы ствараем рэчаіснасць, даволі небяспечная, таму што апошнія гады вельмі шмат пасланняў пра тое, што мы ствараем сваю рэчаіснасць. Ёсць шмат энергій, ёсць шмат палей, і мы можам выбіраць добрае, адрызаць негатыўную энергію, мы можам адрызацца ад нейкіх фактаў, мы можам мысліць пазітыўна і для гэтага ігнараваць нейкія негатыўныя факты, но справа ў тым, што мы закліканы жыць у рэальнасці Господа, а не нашай уласнай рэальнасці. І ў 46-м вершы Ісус абураецца: «Чаму называеце мяне Господі, Господі, а не робіце таго, што я кажу?» Увогуле, што значыць слова «Господі»? Или «Господ»? О, Тетяна Миколаївна, хазяїн життя, валадар. Можна, да? Валадар, спадар, уладар, гаспадар. І мені здається, ось русське слово вельмі пригоже – повелитель. Що робить повелитель? Повеліває. Ён дає загады, і ў норме мы их выконваем. Скажу шчыра, мной, і думаю, што не толькі мной, Господ часто ўспрымаецца як тытул. Ну, ведаеце, там, не ведаю, Господ, маркіз, гроссмейстер, Господ. А может быть, гэта прозвішча такое. Вот, в Ізраілі так называлі іх. Хаця, па праўдзе, ведаеце, у беларускай мове я заўважыў, што на грузінскае прозвішча ўвогуле такая форма, да? Гаспадзе, гаспадзе. Но не. Господ – гэта той, хто валадар. Гэта той, хто прэтэндуе на валадарства ў нашым жыцці. І рэчаіснасць, якую мы закліканы пабудаваць, гэта не наша рэчаіснасць, не тое, што камфортна падабаецца зручна нам, але гэта тыя прынцыпы, тыя правілы, якія Христос прыўносіць у наша жыццё. Гэта тыя прынцыпы і правілы, у адпаведнасці з якімі ён жыў. Дарэчы, жыццё Хрыста было простым. Напэўна, калі меркаваць пра рэчаіснасць валадарства Божага па паспяховасці Хрыста, то как будто были проблемы.
Калі глядзець на Голгофу, здаецца, ён дзесьці там у Гефсимании напускал негативных мыслей. Он не смог привлечь достаточно позитивной энергии. Видимо, штосьці пайшло не по плане, потому что ягоная рэчаіснасць скончылася трагічнай, балючай, жорсткай фізічна, псіхалагічнай, духоўнай смерцю. Але гэта не было фіналам, і Христос жыў у адпаведнасці з гэтымі прынцыпамі. Ён сапраўды не асуджаў, ён сапраўды не судзіў, ён сапраўды дараваў, і ён стаў увасабленнем гэтага паслання. Ён стаў увасабленнем гэтай рэальнасці і валадарства. І калі нам выбіраць, чаму менавіта Господ, то гэта таксама важны момант. Таму што, па-першае, у нашым жыцці па-любому ёсць Господ. Па-любому ёсць валадар. Мы камусьці ці чамусьці служым. І гэта могуць быць нейкія там нашы каштоўнасці, не ведаю, кар'ера, поспех, грошы, чаканне іншых людзей, шмат чаму мы можам падпарадкоўваць сваё жыццё. То бок, нават калі мы прэтэндуем на тое, што мы свабодныя, на тое, што я сам сабе Господ, у рэальнасці мы падпарадкоўваемся іншым рэчам, і ў такім выпадку лепш прызнаць Хрыста, які шчыра кажа: табе у жыццё патрэбен нармалёвы валадар. Ты ўсё адно будзеш выконваць чыюсьці волю, так выконвай волю таго, хто клапоціцца пра цябе, хто жыве так, як вучыць, хто не толькі даруе, а хто аддае сваё жыццё для того, каб дараваць, каб выкупіць, каб зруйнаваць бар'ер паміж табой і Богам. Яшчэ аргумент, таму што Христос не проста загадвае, не проста накідвае нейкія прыгожыя правілы, Христос паказвае прыклад. І калі мы паглядзім вось гэты тэкст праз прызму Христа, Христос той настаўнік, той павадыр, які не заводзіў людзей у яму. Плады Христа адпавядалі, паказвалі пра тое, якое ён дрэва. Яны паказвалі пра сапраўдную ягоную духоўную сутнасць. І нарэшце, Христос, нягледзячы на тое, што валадар, ён не захоплівае нас, ён не забірае нашу свабоду гвалтам, ён спачатку робіць вельмі вялікі і важны крок для нас, ён аддае сябе у якасці ахвяры за нас, дзеля того, каб выкупіць нас. І нават пасля гэтага ён не тыкае нам: глядзі, ты мне павінен. Ён кажа пра тое, што глядзі, што я зрабіў для цябе. І ты вольны выбраць жыццё пад маім валадарствам ці жыць пад іншымі валадарствамі. Але лепш за цябе будзе жыць пад валадарствам маім. Як жа нам яшчэ можна праверыць Божую рэчаіснасць? Гэты ўрывак сканчваецца даволі цікавым і зразумелым вобразам дома і таго, як ён будуецца. Можна слайд наступны. Як вы думаеце, якія перспектывы ў гэтага дома, бачыце, да, у гэтага дома устаяць? Асабліва тыя, хто будавалі дамы. Ведаю, што тут пару чалавек, которые сабе дамы пабудавалі. Будзе гэты дом трывацца ці не будзе? Інтуіцыя мне падказвае, што ён павінен, сіла прыцягнення, гравітацыя, што ён павінен з'ехаць. Не? Насамрэч, у нас тут, наколькі я разумею, недастаткова інфармацыі, каб зразумець, будзе ён з'язджаць ці не будзе. І бетон, які адназначна дадае яму саліднасці, калі гэты бетон толькі зверху, то ён, паходу, толькі ўзмацніць хуткасць і дынаміку падзення. Каб разабрацца з тым, што з гэтым домам, нам бы заглыбіцца крышачку ўнутр, паглядзець, што знізу. Давайте прачытаем. «Усякі, хто прыходзіць да мяне і слухае словы мае і робіць паводле іх, пакажу вам, да каго падобны. Ён падобны да чалавека, што будуе дом, і ён капаў і заглыбіўся і заклаў падмурак на скале. І калі сталася паводка, і вада ударыла ў дом гэны, то не змагла захістаць яго, бо ён быў пабудаваны на скале. А той, хто слухае і не робіць, падобна да чалавека, што пабудаваў дом на зямлі без падмурку, які, калі ударыла па ім вада, адразу разваліўся. І разбурэнне яго было вялікае». Што правярае надзейнасць і трываласць нашага дома, домага нашага жыцця, ці у катэгорыі нашай пропаведзі рэчаіснасць, якую мы сабе будуем? Змененыя абставіны.
патрасенні, стыхійныя бедствы, калі ўсё ідзе крышачку не так, як мы сабе гэта ўяўлялі. Магчыма, чалавек, які будаваў дом без падмурку, не ведаў там асновы геалогіі, да, якія там слаі за чым ідуць. Магчыма, гэты чалавек быў проста аптымістам. Ён не думаў, што там прыходзяць паводкі. Калі можна, папярэдні слайд. Гэта карціна выглядае даволі міра, даволі прыгожа. Но калі гэта горы, хутчэй за ўсё зімой там выпадзе шмат снегу, а бліжэй да весны ён растае, і пачнуць такія маленькія подлыя струмені вады вялікімі тоннамі сцікаць і размываць все, што толькі ёсць. Параўнальна шмат год таму мае сябры сказалі мне, які жывуць у Беларусі, што яны купілі сабе участак у горнай мясцовасці. І прайшоў нейкі час, і у мяне атрымалася магчымасць, яны там нічога не будавалі, но у мяне атрымалася магчымасць наведаць іх. І, шчыра кажучы, я быў крышачку ў шоку. Таму што, каб не схлусіць, может быть, гэта маё такое, ведаеце, я сам з Брэста, а Брэст гэта, напэўна, самая роўная частка Беларусі. Мне здаецца, што там самае выпуклае месца ў Брэсце гэта мост праз Мухавец. Таму у майму спрыманні, вось там, калі ідзеш у бок Лагойска, у меня галава кружыцца ад таго, якія гэта горы. Можа быць, гэта суб'ектыўнае спрыманне, но мне здаецца, што там участак ішоў вось па такім усхілам. Як па мне, адзінае, для чаго ён прыдатны, гэта, ведаеце, укупаць два слупы, зрабіць турнік і вот такой рабіць абмежаваныя падцягванні. Потому што, адзінае, што ты можаш гэта не ўляцець адтуль. І, аказваецца, мои сябры збіраюцца будаваць там дом. Як вам такая ідэя і перспектыва? Аказваецца, там уже пабудаваныя дамы, і аказваецца, я за ўсе горы не скажу, но канкрэтна іхняя гара працуе так. Там ёсць скалістая частка, і наверх яе нанесена цягам тысячагоддзяў грунт. І, канешне, калі пабудаваць дом на вось проста выкапаць штосьці там, то грунт паедзе ці адразу, ці пасля першай весны. Но звычайна робяць па-іншаму. Сваямі дабіраюцца да скалы. Гэта можа быць метры, гэта можа быць 3 метры, чым менш, тым дзешавей будаваць. І гэтыя сваі ставяць на скале. Там сверліваюцца, бетаніруюцца. І таму, па сутнасці, гэты дом стаіць не на земле, якая побач, а реально на сваях. І дом будуецца так, што нават калі вымые ўсю землю пад ім, ён павінен застацца на гэтых сваях, якія стаяць на скале, на гары, куды іх граматна усвідравалі, убудавалі. Падобна, што гэта вельмі адэкватная аналогія рэчаіснасці, якую мы самі сабе будуем. Мы можам ігнараваць рэальнасць, мы можам ігнараваць дрэнныя навіны, мы можам выціскаць дрэнныя эмоцыі, мы можам старацца акружаць сябе пазітыўнымі людзьмі, мы ўсё гэта можам рабіць. І гэта можа стаяць. І, можа быць, мы будзем глядзець на два дома, якія стаяць па суседстве, і думаць, навошта гэты дурань столькі часу капаўся ў гэту зямлю, марнаваў грошы, марнаваў час. Гэты пабудаваў хутчэй, уехаў з сям'ёй хутчэй, і ўсё яго нармальна. А за кошт эканоміі на фундаменце яшчэ дом паболей зрабіў. Навошта ўсё гэта хрысціянскае занудства? Навошта гэта незразумелае паглыбленне куды? Навошта гэта незразумелая тэорыя з гэтай духоўнай геалогіяй, калі мы ведаем, што ёсць рэальнасць, якая крышачку складаней за тое, што мы бачым? Насамрэч, духоўная рэальнасць, Божая, універсальная. Яна апісвае тыя законы, працэсы, якія глыбінна адбываюцца ў нашай рэальнасці, і, што значна важней, яны пераходзяць у рэальнасць духоўную. І што ўвогуле важна, што яны застануцца нават тады, калі Господ прыйдзе абвясціць сваё поўнае валадарства на гэтай зямлі. І ўсё на гэтай зямлі будзе слухацца Бога. Таму ж наша адказнасць – гэта правяраць, на чым мы будуем. Мы робім так, як прасцей, мы робім так, як дзешавей у плане эмацыйным, сацыяльным, рэпутацыйным, ці мы робім так, як Бог апісаў рэальнасць. Рэальнасць духоўную, рэальнасць валадарства Божага, таму што ў рэшце рэшт, калі прыйдуць патрасенні, калі прыйдуць выклікі, выправяцца будзе не фасад, не ўнутраны дызайн, але тыя слупы і той фундамент, у які мы ці то ўклаліся, ці то не ўклаліся. І зараз наша пропаведь падыходзіць да канца. І апошні тэкст, які я чытаў
Можна слайд? Глядзіце, пра каго гэты тэкст. Хто слухае словы мае і робіць, той заклаў падмурак. А хто слухае і не робіць, без падмурку. Прабачце, можа быць, гэта падстава з майго боку, но кожны з нас ужо папаў пад канец гэтай прыпавесці, пад канец гэтай пропаведзі гэту прыпавесць. Бо кожны з нас паслухаў. І зараз ад кожнага з нас залежыць, што мы будзем рабіць. Ці мы зробім паводле гэтага слова, і мы будзем закладаць фундамент нашага духоўнага дома. Ці мы паслухаем і не зробім, і пойдзем будаваць сваю ўласную рэчаіснасць, якая, магчыма, пабудуецца хутчэй, магчыма, будзе знешне больш паспяховай, но ўрэшце рэшт непазбежна прывядзе да краху. І зараз час прымянення. Час прымянення Божага Слова да жыцця нашага – гэта не мая адказнасць. Гэта не адказнасць кагосьці побач з вамі, гэта адказнасць кожнага з нас. Пачынаючы з гэтага моманту, мая функцыя ў пропаведзі толькі ў тым, наколькі я гэта пасланне прымяніў да сябе. І гэта адказнасць кожнага з нас. І я хацеў бы заклікаць нас паразважаць на тым, наколькі валадарства, гасподства Хрыста, наколькі Христос хазяін у нашым жыцці. І я не ведаю, у чым можа быць выклік для вас, но такія самыя папулярныя сферы – гэта тое, як мы прымаем вырашэнні. Мы прымаем вырашэнні як усе, як прасцей, як хутчэй, ці мы прымаем вырашэнні паводле валадарства Божага і Божых прынцыпаў. Нашы грошы. Мы трацім іх на сябе і разумеем, што я бы пабачыў нужды бліжніх, калі б у мяне было самога дастаткова, ці мы, не гледзячы на абмежаванасць фінансавага рэсурсу, я так разумею, што гэта рэальнасць у жыцці кожнага чалавека. Мы вучымся заўважаць тых, каму патрэбна дапамога. Тым, каму, не гледзячы на нашы нестачы, мы можам чымсьці дабраславіць людзей. Мы можам чымсьці іх падтрымаць. Магчыма, нам трэба аднаўляць валадарства ў сферы адносінаў. Адносінаў з дзецьмі, адносінаў з супругамі, адносінамі з хлапцом ці дзяўчынай, адносінамі з братом ці сястрой, таму што ёсць прынцыпы і ёсць рэальнасць, якую ў адносінах для нас рыхтуе Бог. Магчыма, нам трэба ў працы, ў кар'еры задацца пытаннем, па-першае, якое месца яны займаюць. Гэта месца для служэння ці месца для самасцвярджэння. Ці гатовы я быць сумленным, нават калі гэта невыгадна. Калі за гэта прыйдзецца заплаціць высокі кошт фінансавы, рэпутацыйны, ці, можа быць, часам. Ці магу я сказаць, што Ісус – гэта Господ маёй прафесійнай этыкі. Што ў той сферы, у якой я працую, людзі адчуваюць, што я носьбіт, я прадстаўнік нейкай іншай рэальнасці. Рэальнасці валадарства Божага ў маёй прафесіі. І апошняя сфера, для вас могуць быць свае, но мне здаецца, што, можа быць, гэта самае важнае – час і ўвага. Зараз, ведаеце, вельмі проста рабіць аналіз. Уявіце, што ёсць нейкі духоўны AI, штучны інтэлект, які атрымаў запіс з экрану ўсіх вашых девайсаў за суткі. Зараз проста робіцца, праўда? А яшчэ ён атрымаў запіс камер вашага дню і запіс таго, што вы казалі. У ідэальным варыянце яшчэ запіс вашых думак, і ён гэта ўсё прааналізаваў і падвёў вынік пад вашым днём, ці было валадарства Хрыста ў гэтым дні, ці было валадарства кагосьці яшчэ. Скажу шчыра, ведаеце, тут ёсць такі прапаведніцкі пафас, я зараз гучу так даволі упэўнена і заклікаю вас, но гэта не таму, што я не баюсь гэтага тэста. Гэта таму, што я проста упэўнены, што важна зрабіць гэтую праверку ў сваім жыцці. Мне, кожнаму з нас, і стаю я тут не таму, што я хочу сказаць, рабіце як я, а таму, што Господ даў мне гэтае пасланне, мне неёмка яго даносіць, таму што яно несе вялікі выклік і сур'ёзнае асуджэнне мне. Але Христос чакае таго, што ён стане Господам нашага жыцця. Давайте зараз мы зробім такую хвіліну рэфлексіі малітоўнай, калі мы задамо Господу пытанне, дзе ты хочаш, каб я аднаўляў сваё валадарства. Дарэчы, гэта можа датычыцца і проста пакаяння.
калі мы прыходзім перад Господам і кажам: я хочу жыць з табой, я хочу прымаць тую ахвяру, якую ты прынёс за мяне, я хочу, каб яна не была марнай і жыццё маё змянілася. Таму давайте зараз 45-60 секунд малітоўнай рэфлексіі і потым звернемся да Господа разам. Давайте устанем і звернемся да Господа. Господ, я дзякую Табе за тое, што Ты даеш магчымасць нам жыць па Тваім валадарствам, жыць паводле Тваіх прынцыпаў, жыць паводле Твайго прыкладу. І я, Господ, дзякую за тое, што Ты гэта валадарства не навязваеш нам, не вырываеш гвалтам, але што Ты паказваеш сваім жыццём класны прыклад. Ты вучыш нас як. Але што кульмінацыяй усяго з'яўляецца, калі ты аддаў сваё жыццё за нас, за нашы грехі, за нашы правіны, і тым самым падарыў нам квіток, вельмі дарагі сам па сабе, але для нас бясплатны, у Твоё валадарства, у адносінай гармоніі, блізасці з Табой, з Богам. І я прашу, каб Ты зараз дапамагаў мне разважаць над сваім жыццём. Не толькі зараз, але калі я вернусь дамоў. І, Господ, каб Ты дапрасаваў кожнага з нас рэфлексаваць пра тое, якое Ты месца займаеш у нашым жыцці, Господ. І калі Ты яшчэ не з'являешся, Господ, ад нашых жыцця, я прашу, каб Ты даваў нам мужнасці, сілы і адчуванне таго, што Ты прымаеш нас такімі, якія мы ёсць, і Ты гатовы рухацца разам з намі з той кропкі, якой мы знаходзімся. І нягледзячы ад таго, гэта наша першае слово пакаяння. Ці мы ўжо дзесяцігоддзямі з Табой, Господ, Ты там, дзе мы. І Ты хочаш, каб мы ўваходзілі ў Твоё валадарства і жылі, Господ, паводле прынцыпаў Твоёй рэальнасці, паводле таго, дзе кожным днём нашага жыцця, вырашэннямі, якія мы прымаем, мы прызнавалі тое, што Ты, Господ, які любіць, які клапоціцца, які прымае. Вось. Я прашу, Господ, каб сёння мы прымалі вырашэнне і мы жылі у адпаведнасці з ім. Я прашу, Господ, каб Ты быў не проста фонам, не проста нейкай надбудовай ці дадаткам да нашага жыцця. Господ, каб Ты быў нашым фундаментам, каб Ты быў апірышчам нашага жыцця. І, Господ, мы атрымлівалі ўсе дабраславенні ад гэтага жыцця, нават у цяжкіх абставінах, нават сярод выклікаў. Прашу, Господ, за кожнага чалавека, які тут, і асабліва прашу за людзей, якім, магчыма, трэба прыняць вырашэнне ісці за Табой. Сказаць Табе словы малітвы пакаяння і папрасіць прабачэння і увайсці ў Твоё валадарства сёння ж. Слава Табе, Господ, за гэты час разам, за магчымасць быць у Тваім слове. Амінь.